2026 год, на які прыпадае 120-я гадавіна з дня нараджэння Гідройця, быў абвешчаны ў Польшы годам Ежы Гідройця на знак павагі да аднаго з найважнейшых палітычных мысляроў 20-га стагоддзя. Як заснавальнік і галоўны рэдактар часопіса «Культура» і шматгадовы супрацоўнік польскіх і міжнародных інстытуцый, Ежы Гідройц зрабіў значны ўнёсак у фармаванне польскай палітычнай думкі і прасоўванне ідэяў свабоды і дэмакратыі як у Польшы, так і ў суседніх усходніх краінах, у тым ліку і ў Беларусі. Кім быў і застаецца для нас, беларусаў, Ежы Гідройц? Што, акрамя нітак асабістага лёсу, звязвае з Беларусю гэтага прапаведніка свабоды, выбітнага мысляра і аднаго з архітэктараў новай Еўропы? Чаму чалавек, які называў сябе апошнім грамадзянінам Вялікага княства Літоўскага, і сёння займае асаблівае месца ў культурнай і гістарычнай памяці палякаў, беларусаў і украінцаў? Ежы Гідройц нарадзіўся 27 ліпеня 1906 года ў Менску, які на той момант пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай быў у межах расійскай імперыі. Бацька мысляра, Ігнацій Гідройц, паходзіў з княскага літоўскага роду, збяднелага і спаланізаванага. Арыстакрат паводле натуры і дэмакрат паводле перакананню, Гідройц старэйшы адмовіўся ад княскага тытула і атрымаў фармацэўтычную адукацыю. Працаваў аптэкарам. Маці, Францішка Стажыцкая, была дачкой аднаго з найлепшых у Менску шаўцоў. У атмасферы дому адчувалася беднасць, піша ў сваіх успамінах сам Ежы. Усяго ў сям'і гідройцаў нарадзілася 3 сыноў. Зыгмунд, малодшы за Ежы на 3 гады, быў закрытым чалавекам, меў зусім іншыя зацікаўленасці. Зыгмунд застаўся ў Польшчы. Ён быў інжынерам-аграномам і лічыўся добрым спецыялістам, але пасля вайны меў нямала цяжкасцяў. Праўда, яго не дапытвалі і не пераследавалі праз тое, што ён мой брат. Магчыма таму, што мы былі вельмі асцярожнымі ў сваіх кантактах. Трэба сказаць, што ён не прасоўваўся па службе і займаў другарадныя пасады. Пасля вайны мы не бачыліся ніводнага разу. Ён памёр у 1973 годзе. З наймалодшым братам, Генрыкам, які быў маладзейшы за Ежы на 16 гадоў, яго звязвалі асабліва цёплыя і даверлівыя адносіны. Пасля вайны, калі часопіс «Культура» і літаратурны інстытут у Мезон-Лафіце ўжо набылі фінансавую ўстойлівасць, Ежа запрасіў Генрыка далучыцца да сваёй дзейнасці. З таго часу Генрык стаў адным з найбліжэйшых супрацоўнікаў брата, удзельнічаючы ў паўсядзённым жыцці, культуры і выдавецтва. Генрык у нас адказвае за адміністрацыйныя справы. Ён адзіны чалавек у нашай камандзе, які мае сапраўднае пачуццё парадку. Працуе строга ад гадзіны да гадзіны. Выказваецца рэдка, але яго меркаванні заўсёды вельмі ўзважаныя і крытычныя. З яго боку гэта была поўная адданасць і вернасць. Я заўсёды ведаў, што магу на яго разлічваць. Ежы, як і большасць дзяцей са шляхецкіх сям'яў таго часу, атрымаў хатнюю адукацыю, што прадугледжвала і ўрокі ігры на фартэпіяна, які ён згадвае як катаргу. Затое чытаў хлопчык шмат і з цікавасцю. Тым больш, што бясконца хварэў, і адзіным заняткам па душы было сталае чытанне хатняй бібліятэкі. Ва ўзросце 10 гадоў Ежы самастойна паехаў вучыцца ў Маскву у гімназіі польскага камітэта. У расійскай сталіцы ён становіцца сведкам лютаўскай рэвалюцыі 1917 года, а пасля датэрміновага заканчэння навучальнага года адпраўляецца ў Петраград да свайго дзядзькі. Не знайшоўшы там яго, вяртаецца дадому ў Менск. Падарожжа 11гадовага Ежы праз захопленую рэвалюцыяй Расею доўжыцца некалькі тыдняў. Менавіта тады ён пачынае паліць папяросы. Бацькі прымаюць гэта з разуменнем, за што рэдактар «Культуры» будзе ўдзячны ім у сваіх успамінах. У Менску бацькі аддаюць сына ў гімназію польскай маці школьнай. Аднак і на гэты раз вучобу перапыняюць бурлівыя палітычныя падзеі. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі ўладу ў Менску захапілі бальшавікі, але ўжо ў лютым 1918 года ў горад увайшлі нямецкія войскі. Праз некалькі месяцаў разам з тысячамі іншых палякаў, эвакуяваных з Менска, сям'я гідройцаў выязджае ў Варшаву. У Варшаве Ежы працягнуў навучанне ў гімназіі імя Яна Замойскага, дзе пазней атрымаў атэстат сталасці. Узрушэнне расійскай рэвалюцыі, нямецкай акупацыі небяспечнымі вандроўкамі абярнулася раннім, не па гадах, сталеннем Ежы. Яму было нецікава з аднагодкамі. Вучоба не захапляла.
Катастрофа з матэматыкай і заалогіяй магла абярнуцца, калі не выключэннем з гімназіі, дак у найлепшым выпадку не пераводам у наступны клас. Не заладзілася і з актывізмам. Запісаўся да так званых уланцаў, але адтуль выключылі за курэнне. Невядома, чым бы скончылася гэтае юнацкае раздарожжа, каб не польска-расійская вайна. Нягледзячы на ўзрост, Гідройцю удаецца стаць добраахвотнікам у арміі. Хлопца назначылі тэлефаністам у штаб Варшаўскай генеральнай акругі. Гэтая пасада патрабавала самадысцыпліны і высокага пачуцця адказнасці. Пасля разгрому Тухачэўскага ён вярнуўся ў гімназію героем, якому імгненна спісалі ўсе грахі невуцтва. Пераэкзаменоўка была сімвалічнай. З вучобай пасля ваеннага выпрабавання ўсё неяк хутка наладзілася, апроч матэматыкі. Пра што пазней, заднім днём, Ежы шкадаваў, што не пастараўся лепей. У Варшаўскім універсітэце вучыўся ад 1924 да 1931 гадоў. Адразу вывучаў права, а затым гісторыю. На яго моцна паўплывалі строгія акадэмічныя стандарты і ліберальныя ідэі. Пасля заканчэння юрыдычнага факультэта ён стаў рэферэнтам па пытаннях прэсы і парламента ў міністэрстве сельскай гаспадаркі. Таксама рэдагаваў першы нумар квартальніка «Усход». Яго кар'ера імкліва развівалася, а сам ён станавіўся ўсё больш вядомай асобай. У 1931 годзе Ежы Гідроіц ажаніўся з Таццянай Шаўцовай, расіянкай па паходжанні. У тым жа годзе ён стаў галоўным рэдактарам выдання «Бунт маладых», якое ўзнікла ў выніку пераўтварэння з газеты «Дзень акадэмічны». З 1933 года «Бунт маладых» выходзіў як незалежны двутыднёвік, а з 1937 года пачаў выдавацца пад назвай «Палітыка». Пагадзіцеся, характар і інтарэсы Ежы Гідройца адчуваюцца ўжо нават у саміх назвах гэтых выданняў. Часопіс займаўся пытаннямі самавызначэння моладзі, яе ролі ў палітыцы і культуры. Гідройц падтрымліваў ідэі лібералізму, дэмакратызацыі грамадства і культурнай свабоды. Дарэчы, асабістае жыццё нашага земляка не склалася. З Таццянай яны разышліся праз 6 гадоў шлюбу, хаця сяброўства не спыніцца да канца жыцця. Калі на Варшаву паляцелі нямецкія бомбы, а Гідройца як дзяржаўнага чыноўніка абавязалі эвакуявацца ў Бухарэст, ён забраў з сабой Таццяну. Пад канец вайны яна з'ехала ў Лондан і стала там дасведчанай навукоўцай. Так атрымалася, што я заўсёды быў актыўным. Пастаянна з'яўляюцца нейкія справы, якія мяне паглынаюць і цягнуць у бок. Таму ў мяне адчуванне змарнаванага жыцця. Я кажу не пра амбіцыі, а пра чыста асабістае жыццё. Усё, што я рабіў за кошт асабістага жыцця, якога ў мяне няма. Часам робіцца сумна. Аднак я думаю, што я не змог бы жыць інакш. Падчас вайны Ежы выконваў абавязкі кіраўніка спецыяльнай падпольнай групы, што прадстаўляла інтарэсы Польшы. Адразу ў Бухарэсце, пасля ў Стамбуле. Падполле абярнулася вайсковай службай. З брыгадай карпатскіх стралкоў Ежы ваюе ў Лівіі, Іраку, прымае ўдзел у 240-дзённай абароне ад нямецкай аблогі паўночна-афрыканскага горада порта Табрук. Зусім нечакана ўрэшце прыдаўся літаратурны талент падпаручыка Гідройца. Ён атрымаў прызначэнне кіраўніком аддзела вайсковых часопісаў і выдавецтваў другога польскага корпуса генерала Андерса. У складзе саюзных войск вясной 1944 Ежы Гідройц апыняецца ў Рыме. Там, пасля капітуляцыі Германіі, стварае выдавецтва, літаратурны інстытут з разлікам на будучыню, бо было ўжо відаць, паслядоўным прыхільнікам Андерса ў пасляваеннай Польшы радыя не будуць. Дарэчы, кіраўніком новай установы Гідройца прызначыў менавіта славуты генерал. І з ягонага ж дазволу ў 1947 годзе інстытут перабраўся на сталую дыслакацыю ў Францыю, Мезон Лафіт пад Парыжам. Адтуль было лягчэй працаваць і з польскай палітычнай эміграцыяй, і з унутранай апазіцыяй. Тады ж пры выдавецтве ўтварыўся часопіс «Культура». Ежы Гідройц быў дырэктарам літаратурнага інстытута і вызначаў яго выдавецкую палітыку. Выбіраў аўтараў і кнігі для публікацыі. У адным з лістоў ён пісаў: «Памятайце, што я фактычна аднаасобная рэдакцыя». І гэта было праўдай. Ён рэдагаваў і карэктаваў тэксты, вёў шырокую перапіску з прадстаўнікамі эміграцыі і чытачамі, адказваў на ўсе лісты, часта друкуючы па некалькі дзесяткаў за дзень. Вялізны архіў гэтай перапіскі ў літаратурным інстытуце сведчыць пра яго тытанічную працавітасць і выключную адказнасць за справу.
Спраўляцца з процьмай велічэзных праблем пры паўстанні інстытута і далейшай яго дзейнасці дапамагалі найперш ягоныя беларускія землякі, унукі легендарнага графа Эмерыка Гутен-Чапскага, пісьменнік-мастак Юзаф Чапскі з сястрой Марыяй, доктаркай філасофіі. Сам Гідройця пісаў няшмат, але што і каго ён друкаваў. Амаль кожны нумар суправаджаўся ці то гарачымі дыскусіямі, ці то жорсткімі скандаламі з нагоды розных публікацый. Класічнай у гэтым сэнсе і прынцыпова важнай, з трывалымі наступствамі, стала публікацыя пісьма святара Юзафа Маеўскага з наступнай высновай. Як мы, палякі, маем права на Уроцлаў, Шчэцін і Гданьск, так і літоўцы па праве патрабуюць сабе Вільню, а ўкраінцы – Львоў. Няхай жа літоўцы, якія перажываюць горшыя, чым мы часы, радуюцца сваёй Вільні, а ў Львове няхай лунае жоўта-блакітны сцяг. Гэтая заява ў гэты час гучала вельмі смела, а ежа і культура атрымалі крытыку і нават абвінавачванне ў здрадзе Польшчы. На знішчальную крытыку рэдактар адказваў наступным чынам. Польшча можа вярнуць і падтрымліваць сваё незалежнае існаванне толькі як частка федэралізаванай Еўропы. Мы стаім на тым, што права ўдзелу ў будучым еўрапейскім федэратыўным саюзе маюць не толькі народы, якія стварылі незалежныя дзяржавы ў 1939 годзе, але і украінцы з беларусамі. Нашай галоўнай мэтай мусіць быць нармалізацыя польска-рускіх і польска-нямецкіх дачыненняў пры абароне незалежнасці Украіны, Беларусі і краін Балтыі і цесная супраца з імі. Трэба ўсвядоміць, што чым мацнейшая наша пазіцыя на ўсходзе, тым больш на нас будуць разлічваць у заходняй Еўропе. Усяго пры жыцці Гідройця было выдадзена 637 нумароў культуры, 134 тамы часопіса гістарычнай сшыткі і 512 кніг. Часопіс рэгулярна звяртаўся да беларускай паэзіі, пісаў пра важнасць творчасці Быкава, Брыля, іншых літаратараў. З 1993 па 2000 год у ім надрукавана больш за 80 матэрыялаў пра Беларусь. Культура сцвярджала, што як незалежная Польша немагчымая без вольнай Беларусі, так і без польскай падтрымкі нічога не выйдзе з беларускіх спроб узбіцца на незалежнасць. Палітыка не нейкая сакральнасць. Калі вы хочаце гэта зрабіць, вы мусіце прыняць да ўвагі зменлівую рэальнасць. Трэба ўмець захоўваць прынцыпы і мяняць погляды. Ежы Гідройц памёр 14 верасня 2000 года падчас працы над 637 нумарам часопіса «Культура» і 134 выпускам сшыткаў гістарычных. Пасля смерці рэдактара, у адпаведнасці з яго воляй, часопіс «Культура» спыніў сваё існаванне. Апошні нумар выйшаў у кастрычніку 2000 года. У Беларусі галоўная літаратурная прэмія носіць імя Ежы Гідройца. Яна нагадвае нам пра моц і значэнне мастацкага слова, асабліва ў складаныя гістарычныя перыяды. На працягу гісторыі беларускія пісьменнікі працавалі ў розных умовах. Адны стваралі свае творы за межамі краіны, іншыя на радзіме, сутыкаючыся з рознымі выклікамі літаратурнага працэсу. Гэтая прэмія не толькі прызнанне таленту, але і сведчанне высокай ролі літаратуры ў захаванні культурнай памяці, нацыянальнай самасвядомасці і пошуку праўды.